Доброго ранку. Пробачте, але я повинен идти. А докладней бегче. Убачимся поздней. Усім привітання. Привітання і бувайте. Лесик, так ты кому зараз сказал? Усім, пробачте, але я побег. Лесик, а што гэта ў цябе за справы з самай раніцы? Вельмі важныя. Стоп! Стоп, мы таксама жадаем важныя справы рабіць. Ну, рассказывай, што за яны. Нам вельмі цікава. Можа, ў другі раз? У мяне ні хвілінкі няма. Пачакай, Лесічак. Пакуль ты нам не раскажаш, што ў цябе за справы, мы цябе нікуды не выпусцім. Ну, добра, толькі вельмі хутка. Ой, мы слухаем цябе уважліва. Я вырашыў стаць сапраўдным спортсменам. Цудоўная ідэя. І я зараз на ранішнюю прабежку адпраўляюся. Які ты малайчына. Лесик, а ты за окно глядел? Не паспеў. Дык там не вельмі добрае надвор'е і моцны ветер. Таму у адной шапцы мы цябе не пусцім. Ой, Настя, а ты дай ему самые-самые теплые рукавички. Трымай, Лесічак. я теперь повернуться не могу, не то что бегать. Зато и не простудишься. Теперь можешь бегче. А у нас мультфильм. И я хочу мультик поглядеть. Побегу поздней. Лесик, ты нас чуешь? Лесик, ты спишь, ты что? Ой, где? Что? Кто меня кликал? Лесик, ты заснул, так? Я не заснул. Просто вы меня вельми ухутали, и мне подалося, быццам я на теплой печцы ляжу. І на тренировке забыўся. Не, зараз отправлюся. Лесик, а кто ж с такой хуткостью на тренировку идет? Ты паўзеш, быццам самая павольная чарапаха ў свеце. Я ўсё па навуцы раблю. Спачатку ўсё робяць у самым павольным тэмпе, а потым дадаюць хуткасці. Ой, паузи, Лесик, паузи. А мы с Настей свае спаборніцтва наладзім. І вельмі вясёлая. Дзяўчынкі і хлопчыкі, вы думаеце, рэкорды можна ставіць толькі на стадыёне? Угу. Зусім не. Сябры, далучайцеся да нашай алімпіяды па стварэнню добрага настроя. І размінкай будзе конкурс на самую лепшую усмешку. У добраранку самая прыгожая усмешка у маёй сяброўкі Насці. І ўвогуле, аказваецца, што ва ўсіх нашых гледачоў вельмі прыгожыя усмешкі. А чэмпіён па самым вясёлым смеху наша Кася. Ой, дзякуй. Але ўсе фанаты добраранка вельмі прыгожа смяюцца. Ой, Лесик, ты вернулся? Вернулся. О, забыўся нешта. Ці з курсу збіўся? Нет, ни на что я не забылся. Бег по нашему двору и чую, як у кожным доме вельми весело смеются дети. Разумею, что яны добраранак глядят. І адразу зразумеў, што гэта мы з Касей усім гледачам добры настрой ствараем. Я дома, домой вернулся. Ну а як же твои рекорды? Дзяўчынкі, у меня для вас пропанова. Якая? А давайте разом рекорды усталёвывать. О, ты хочешь нас на улицу зараз вытягнуть? Ага. О, Настя, які адказ мы дадим нашему спортсмену? У мяне такі варыянт. Зараз
ты, Лесик, застанешься з нами, а пасля заняткаў мы з ім разам на стадыён выйдзем. Ой, ну, што, Лесик, як табе такая прапанова? Добра. Толькі давайте мы зараз установім які-небудзь рэкорд. А без рэкорда ты з намі не застанешся? Настя, мне падалося, што яму вельмі хочацца атрымаць медаль. Толькі ўсяго? І праўда, пра залаты медаль я даўно мару. А мы, Лесик, думалі, што ты сапраўды хочаш моцным і здаровым быць. І гэта таксама. Але калі ўсюды з'явяцца мае фатаграфіі з залатым медалём... Сапраўдныя сябры заўжды дапамагаюць адзін аднаму здзейсніць мару. Толькі адзін угавор. Ты, Лесик, придумаеш самы вясёлы розыгрыш у свеце. А мы пакуль мультфільм паглядзім. Кася, Лесик так заняты, што нават не чуе нічога. Лесик! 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 Ай, ты чаго? Ты што, забыўся, што нам абяцаў? Ні на што я не забыўся, але я так хвалююся, што нічога вясёлага не прыдумваецца. А мы з Насцей падрыхтаваліся да розыгрышу. Падвоха нейкага чакаем. І медаль для цябе падрыхтавалі. А я, на жаль, толькі навуковую інфармацыю знайшоў. Ой, Лесик, ну гэта ж так сумна. Ой. Але гэта інфармацыя пра смех і усмешкі. Няўжо? Расказвай, што ты там прачытаў. Тое, што смех вывучае спецыяльная навука – гелаталогія. Ух ты! Уяўляю вялікую лабараторыю, дзе сядзяць вельмі сур'ёзныя навукоўцы і замяраюць, хто смяецца званчэй і хто усміхаецца шырэй. Так, сядзяць там з лінейкамі і з мікрафонамі. Не-не-не-не, у іх завышдакладныя вымяральныя прылады. О, наш Лесик вельмі падыходзіць да гэтай ролі. Смейцеся, смейцеся. Гэта вельмі карысна для здароўя. Ой, няўжо смехам можна карыстацца замест леку? Можна! Лічыце, што смех быццам сапраўдная прышчэпка. Хто больш смяецца, той менш чхае. А я ведаю, што тыя, хто любіць усміхацца, заўсёды чысцяць зубкі і не баяцца зубнога доктара. І ці ведаеце вы, што не толькі людзі ўмеюць смяяцца, але і многія жывёлы. Хто, напрыклад? І кошкі, і сабакі, і мавпачкі, і нават бегемоты. Добра пастараўся. І моя парада ўсім. Усміхайцеся часцей. Кося, я лічу, Лесик заслуговує медаль за такую каштоўную інфармацыю. Ага. Ну, давай уручаць. Ты-дин! Та-дам! Та-дам! Ой, дзякуй, мне вельмі прыемна. А я прапаную паглядзець вясёлы мультфільм. Ну а зараз час на заняткі бегчы. І калі ласка, не сядзіце ўвесь час за камп'ютарамі. Лепш часцей займайцеся фізкультурай. Ды проста гуляйце на свежым паветры. І не забудзьцеся, што ў панядзелак зранку мы зноў сустрэнемся У нашым добраранку!